Мы готовимся к войне. На то мы и вооруженные силы создали, на то мы их содержим, на то народ отстегивает от своих небольших заработных плат и денежного довольствия деньги, копейки для того, чтобы нас с вами содержать. Поэтому задача, об этом, я думаю, госсекретарь еще скажет, была поставлена одна. Как будут действовать те части, которые будут приведены в полное боевое состояние президентом в условиях военного времени. Никакого, Павел, мирного времени быть не может. Мы готовимся к войне. И в этой аудитории, не только в этой, люди должны понимать. Мы абсолютно против войны. Особенно наши офицеры, наши солдаты, вооруженные силы. Потому что мы знаем, что такое война. Мы не хотим войны. Но армия для того и предназначена. Если вдруг кто-то решит с нами разговаривать и смотреть на нас через прицелы оружия, мы ответим. К этому и готовимся. До нашага эфіру долучаецца Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў абароне і нацыянальнай бяспецы. Спадар Вадзім, добрый вечар. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, схлусіў, канешне, Лукашенко, калі казаў, што мы там стваралі армію. Мы ведаем, што ён у пачатку 90-х гадоў быў і супраць незалежнасці Беларусі, і супраць стварэння асобнай арміі незалежнай Беларусі, заставаўся глыбока савецкім чалавекам. Але калі вяртацца да нейкіх актуальных ягоных анонсаў, да якой вайны рыхтуецца Лукашенко? Ну, мабуть, он має на увазі війна, яка зараз уже йде поміж Росією і Україною, і дякуючи шматучим намаганням Лукашенки, эта война разгорелася. Мы бачимо, уже перевалив, пошел 5-й год. И вот наступства этой войны, подых этой войны відчувають уже в Беларуси, потому что периодично наша країна використовується просто як транзит, ці то для прольотів дронів, ці навіть некие колони войск заходять і виходять з Білорусі по виказуванню того же Лукашенки. Гэта наогул про што? Гэта про незалежную краіну ці про нейкі вертеп? А гэта рашэнне Лукашэнкі будзе, альбо все-таки гэта будзе рашэнне Крамля? Потому что памятаем все гэтыя гады, выказваліся меркаванні про тое, што Крэмль вырашае, кінуць беларусаў у гэтую мясарубку альбо не кінуць. Войсковые колы в Украине и на Заходе давно не лічаць Беларусь за войсковый субъект незалежный. Там лічыцца, что белорусская армия – это органичный протяг узброеных сил Российской Федерации. И, уласна кажучи, там злая воля Кремля врешті-решт і вирішить, калі і як Беларусь буде втягнута наўпрост в этот конфликт. То, что гэта адбудзецца, все больше факторов указывает на гэта. Тут пытанне часу, калі Путин вырашыць черговый раз подвышать віток эскалации. Вось адносна эскалацыі Лукашенко сёння заяўляў пра тое, што можа мабілізаваць у Беларусі да 500 000 чалавек. Давайте разам паслухаем, а потым вернемся да нашага абмеркавання. У нас под ружьем сколько тысяч сегодня? 70 тысяч. 70 тысяч. Всего под 100 тысяч. Ну, Карпенкова что же и Кубракова войска. И небольшие хоть в комитете госбезопасности. И прочее, прочее, прочее. 100 тысяч. 500 000 с учетом дополнительного призыва в случае войны. Я вас прошу, научите людей воевать. 500 000 чалавек – гэта вялікая лічба, асабліва калі казаць пра Беларусь, пра прапорцыі жыхароў нашай краіны. Спадар Вадзім, наколькі гэта нейкая, не ведаю, пустая заява, гэта рэальныя планы, як вы гэта ацэньваеце? Ну, справа тым, што мобілізацыя такая тотальная, это вельмі дарагое заняцце, асабліва для такой не вельмі моцнай эканомікі, як беларуская. Але па мобілізацыйных планах яны могуць нарасціць
Збройні сили Білорусі амаль у 2 рази на протягу месяца-полтора. Ну, я знову таки кажу, гэта мобілізацыя, гэта знак равно вайна, і гэта вельмі дарагое заняцце і па эканомікі, і, ну, со всеми астатнімі аспектамі. Але ў 2 разы гэта не 500 тысячаў, гэта 140 тысячаў, бо цяпер у войску вось нават агучваў міністр абароны 70 тысячаў. Так, гэта будзе в районе 140 тысяч, но тут можна палічыць внутренние войскі, якія фактычна могуць выконваць пэўныя функцыі ці там закрываць другі эшелон фактычна. Можа быць, да, гэта будзе в районе 200 тысяч, ну, 500 000, мне здаецца, это такія мантры для самазаспакаення, для, можа, там, пужання суседзяў, гэта такі внутренні пасыл і для самих беларусаў, што мы не страцім кантроль, і гэта в прынцыпе пра лаяльнасць. Лукашенко разумее, што армія недастаткова лаяльнасць, як і в прынцыпе все лаяльна, як і астатняе грамадства. І ну, от ёсць доказы, што менавіта в 22-м годзе заварушэнне в арміі, калі пачалась паўнамаштабная вайна в Украіне, не далі фактычна Лукашэнке аддаць загад аб тым, каб яны захадзілі разам з расіянамі. Ну вось хацеў зачапіцца я за тое, што вы згадалі эканоміку. Там сапраўды, калі ў Беларусі каля 4 мільёнаў чалавек актыўных эканамічна, і дастаць адтуль яшчэ 500 000, пры тым, што ў Беларусі катастрофа кадравая, нідзе не хапае, тут шукаюць і пакістанцаў, і каго заўгодна, і взяць 500 000 яшчэ дастаць з этой эканомікі, а ніякая эканоміка не вытрымае, тут нават няма пра што пытаць. Між тым, ці можа вось гэтая размова, вось гэта пустое надзіманне шчок Лукашэнкі ускосна сведчыць таксама і пра тое, што ў Расіі справы насамрэч дрэнь, у тым ліку і з вайсковым складам. Ведаем, што КНДР ужо там не надта і хоча пастаўляць сваё гарматнае мяса, і тут як бы чаму б тады не звярнуць увагу на захад, дзе ёсць вось беларусы, якіх можна як гэта мяса кінуць. Россия намагаецца вести войну наймитами до сённяшняго часу. Да, яны абвяшчалі частковую мобілізацыю, калі в 22-м годзе у іх посыпаўся фронт. І там украінцы павернули великія кавалкі сваёй тэрыторыі назад, в Харківскай области, вызвалілі Херсон. Але потым уже, пачынаючы з 23-го года, калі яны масава навербавалі зэкаў, а потым сталі вербаваць наймітаў. Пакуль што яны абыходзяцца гэтым ресурсам. Да, Украина все более и более выбивая людей в России. У Путина есть еще там кадровые резервы в выгляде там БАРС, это такой боевой активный резерв, это такие есть осередки територіальної оборони, яким зараз доручають частково функції об'єктової супрацьповітряної оборони. І останнє рішення для наповнення своєї армії – це включення інструмента масової мобілізації. В этом випадку Путін може призвати і 1 мільйон, можливо, і пару мільйонів. У їх просто проблеми так само будуть в економіці, і у їх проблеми з офіцерським складом. Просто на таку масу жовнерів у їх не хватає офіцерів. Кадровая российская армия, она в основном была выбита в 22-23 году. Что тычется белорусской армии, я думаю, все-таки ей будет отведена роль отвлекать на себе силы, растягивать силы противников, ті, власне, аховывать пока что межи Беларуси и российские объекты и базы, которые будут расположены в Беларуси. Валерий ўжо сёння згадваў КНДР, і, ведаеце, Лукашенко таксама падчас нарады з вайскоўцамі загаварыў пра сваё ўражанне наконт візіту ў паўночную Карэю. Слова узурпатору, потом вертаемся до нашей размовы. И когда я был в Корее, вы знаете, люди живут небогато. Но как они работают? Как они работают? И разговаривая с Ким Чен Ыном, я говорю, слушай, ты это понимаешь, что это дорого? Конечно, говорит, понимаю, но, говорит, у меня нет другого выхода. Надо защитить землю. Поэтому нам надо думать о том, как нужные средства
выделять на новое, особенно новое, нужное для нас вооружение. Ведаеце, я нават гэта пераслухаў двойчы, таму што ўсё ж такі 1 красавіка, дзень жартаў, дзень дурняў, і Паўночная Карэя доўгі час, мне здаецца, што нават у прыхільнікаў Лукашэнкі выклікала, ну, ведаеце, такія пачуцці негатыўныя, як край, абсурд. Яны спрабавалі нам даказаць, што што ў Беларусі няма дыктатуры. Тут Лукашенко ставіць у прыклад Паўночную Карэю. Гэта зноў-такі, гэта нейкія пустыя словы, ці гэта рэальная накіраванасць па пабудове яшчэ больш жорсткага рэжыму ў Беларусі, і проста беларусаў, грамадзянаў Беларусі рыхтуюць да такога рабскага стану, рабскай працы на ваенныя патрэбы. Лукашенко ретранслировал свою блакитную мару. Белорусики, працуйте за там миску баланды день, и не треба там ни про что больше думать, хвалите мудрого кормчего, вождя. Ось, да, гэта для яго, мабыць, ідэал. Ён, напэўна, шкадуе, што трохі не в тыя гістарычныя часы нарадзіўся. Мы таксама шкадуем, што тут скажаш. Прынамсі, тут у нас супадаюць кірункі шкадавання. Між тым, Вадзім, глядзіце, ну вот вайна, яшчэ адносна недавно для беларускага вуха гэта было, ну, гучала дастаткова незвыкла, калі не ісці ў гісторыю, а праз найноўшыя часы. Але апошнім часам пастаянна, кожны дзень вайна, тут беспілотнікі летаюць, тут узрываліся і службісты там на мінах на Гомельшчыне. І цяпер Лукашенко кажа, і рыхтуемся да вайны, і вось гэта все накручваецца, і оно робіцца такім ужо, ну, больш звыклым фонам для Беларусі. Між тым, калі глядзець наперад у логіцы, ці можна прапанаваць штосьці беларускім грамадзянам сёння, да чаго варта падрыхтавацца загадзя. Таму што калі гэтыя беспілотнікі лётаюць, яны ж падаюць, і это пакуль што без чалавечых ахвярах. А што далей? А ці будуць далей абстрэлы таксама па Беларусі, калі мы так ужо рыхтуемся да вайны? Ці будуць правакацыі, калі Лукашенко кажа, ну і што там няма войскаў праціўніка на мяжы, ну мы-то ведаем, што яны хочуць напасці. То бок он рыхтуецца. Ці можна простым звычайным грамадзянам да чагосьці загадзя падрыхтавацца, што бы вы параілі? Ну, найперш уже шмат краін Європи рихтують своє насельніцтво, це елементи громадянської оборони. По-перше, варто кожній сім'ї мати завсюди собраний тривожний чемоданчик, там, де собрані основні речі, які потрібні в разі покидання свого помешкання. Треба мати на увазі, що треба мати за собою некі там заощаджені гроші, ліки, вопратку. Що тичиться дронів, які періодично залітають і падають в Білорусі, ну тут треба просто включати здорову логіку і розуміти, що це небезпечні предмети, коли просто ви бачите, що недзе пролетає дрон на низькій вишині, чуєте різкий гук, то лепей просто відійти від вікна, лепш за все стати за стіну. Коли нехто побачив, що дрон упав, лежить на неком місці, не варто до його підходити, тим більше його там закранати руками. Справа в тем, що дрони, яны не все там снаряджены боевой часткой, там есть с розным функционалом дроны, але громадянский человек, он не может отрознить дрон с боевой часткой от небоевой, то от греха подалей лепей до их на угол не наближаться. Ну, при махчимости, безумовно, вызвать там МЧС и милицию, просто поведомить про это выпадок. Я ўжо чытаў каментар ад прыхільніка Лукашэнкі пад нашай трансляцыяй было, што, маўляў, вы белсад хлусіце, ніякіх дронаў і беспілотнікаў у Беларусі няма, я ніводнага не бачыў. Разам з тым, маніторынгавыя праекты паведамляюць, што апошнім часам беспілотныя лётальныя апараты урываюцца ў беларускае неба, прытым ужо не толькі з Расіі, але таксама і з Украіны, у прыватнасці, вось цяпер падчас гэтых выправаў да Санкт-Петербурга, заўважылі над Магілёўскай вобласцю. Спадар Вадзім, гэта
тэхнічны момант, таксама як гэта было з Фінляндыяй, дзе ўкраінскі дрон уляцеў у паветраную прастору Фінляндыі, ці ўсё ж такі тут ёсць таксама нейкая, я не ведаю, палітычная матывацыя, нейкі, магчыма, паказ сілы з боку афіцыйнага Кіева? Дакладна на гэта можа адказаць толькі той чалавек, які закладае в дрон маршрутнае заданне. Мы можам две асноўныя версіі разглядаць. Гэта геаграфія і ўздзеянне РЭБ, радыёэлектроннай барацьбы. Зразумела, што бакі і расійскія, і украінскія, яны імкнуцца адзін аднаго падманваць, яны імкнуцца заходзіць з розных накірункаў, выбіраючы найлепшыя маршруты атакі в абыход раёнаў супрацьпаветранай абароны, але дроны часам яны губляюць сувязь, яны могуць кружляць, яны могуць, напрыклад, быць запраграмаванымі на тое, каб там круціць такія петлі, каб возіць зман супрацьпаветраную абарону праціўніка. І тут дроны гэта ж наступства, мы это разумеем, потому что причина в тым, што просто ідзе вайна, 5-й год паўнамаштабная. Я не думаю, что украинский бок навмысно запускает дроны, каб справоковать Беларусь, потому что Украине, в принципе, невыгодна эскалация, и Украина мае великие тяжкости на фронте с Российской Федерацией. Тут можно говорить просто про ці тэхнічныя збоі, ці про уздзеянне радыёэлектроннай барацьбы.